Аўдыааповед пра касмічныя даследаванні пад назвай «Другія». Аўтарка Ася Беларуска. Гурлу саскочыла з машыны і пабегла адчыняць дзверы. Рухалася яна вельмі спрытна, нягледзячы на свае памеры і доўгі хвост, які крыху падрываў з кожным крокам. Уршуля не спяшалася, яна сядзела ў машыне і прыслухоўвалася да цішыні. Побач з рэптыліяй ніколі не спяваюць птушкі. Цікава, а чаму? Высокія дрэвы з сіняватым лісцем шумелі ў лёгкім ветры. Разагрэтыя светам спікі яны адорвалі прастору цудоўным салодкім водарам. У прачыненыя дзверы хаткі прасунулася лускаватая морда рэптыліі. Жоўтыя вочы запытальна паглядзелі на Уршулю, потым наперад пралезла лапа і доўгія пальцы памахалі жанчыне, заклікаючы ўвайсці. Наблізіўшыся да гаспадыні, Уршуля пакланілася, як гэта звычайна робяць ветлівыя жыхары Японіі. «Дзякую», – сказала яна. Гурлу зацікаўлена падзівілася на госцю і пасля паўтарыла жэст. «Ты смешная», – усміхнулася Уршуля. «Усё паўтараеш». У хаце было даволі пуста і пахла гарэлай драўнінай, бо ўсярэдзіне проста на падлозе было створана вогнішча. Перад вокнамі стаяў вялізны стол, завалены мноствам чыстых дошак рознага памеру, а сцены былі аздоблены разнастайнымі малюнкамі. Выхаванец Гурлу са здабычай у пашчы, птушкі на галінках дрэў, кветкі і шматлікія расліны, і нават гаспадыня хаты Гурлу. Асобны кут быў прысвечаны партрэтам Уршулі. Рэптылія назірала за чужаніцай з самага першага дню і намалявала, як Уршуля яшчэ ў ахоўным скафандры рабіла першыя крокі на планеце. І як фатаграфавала асяродзішча, збірала спробы вады і грунту, запісвала спевы птушак і плавала ў возеры. Гурлу моўчкі стаяла побач, пакуль Уршуля разглядала малюнкі. З аднаго боку яна адчувала сябе няўтульна і нават ашуканай праз тое, што столькі часу рэптылія употай назірала за ёй. З іншага боку, Уршуля палічыла, што калі б абставіны склаліся наадварот, то яна на месцы Гурлу рабіла б таксама. Уршуля павярнулася да рэптыліі мастачкі, шчыра ўсміхнулася і паказала ападабайкі дзвюма рукамі. Вочы Гурлу пачырванелі, і яна прымружылася ад задавальнення. Рэптылія раптам страпянулася, падбегла да стала, з грукатам шторхалася сярод дошак, пакуль знайшла неабходную. Потым падбегла да вогнішча, знайшла вугалёк там, натачыла вострымі кіпцямі і пачала маляваць. Уршуля назірала за сяброўкай з усмешкай і захапленнем. Яна не магла паверыць, што вось так лёгка прадстаўніцы чужых і незнаёмых дагэтуль раз могуць паладзіць адно з адной. «Хутчэй трэба парамантаваць перадатчык і даслаць відэазапісы», – падумала Уршуля. «На станцыі ва ўсіх раты праскрываюцца, бой, як бы я хацела ўбачыць іхныя твары». Тым часам Гурлу скончыла малюнак, працягнула дошку сваёй госці і паказала пальцам на Уршулю. «Гэта мне?» – удакладніла тая. «Тру!» – рэптылія яшчэ раз паказала пальцам. На малюнку Уршуля стаяла ў хаце Гурлу побач са сцяной, аздобленай іншымі малюнкамі. Жанчына ў каторы раз падзівілася таму, як дасканала рэптылія адлюстроўвае кожную дэталь. Нават вочка відэакамеры, прышпіленай да кішэні камізэльцы, блішчала сваім аб'ектывам. Спіка кацілася на заходнюю мяжу. У яе агністых промнях Гурлу праводзіла Уршулю да яе табару, памахала лапай і хуценька юркнула ў першыя прыцемкі. Праз хвіліну-другую птушыныя спевы разнесліся па акрузе. Дружба чалавека і рэптыліі мацнела з кожным днём. У раніцы Гурлу прыходзіла да Уршулі і разам яны адпраўляліся даследаваць планету. Гурлу называла яе Каана. Уршуля паказала рэптыліі здымкі сваёй планеты Зямля. Гурлу была ў захапленні. Аднак, як потым зразумела Уршуля, што рэптылію захапіў планшет, дошка, якая паказвае безліч рознакаляровых малюнкаў. З цягам часу Уршуля пачала разбірацца ў мове сяброўкі і нават спрабавала размаўляць, але яе недарэчныя спробы выклікалі ў рэптыліі збянтэжанасць. «Практыка – ключ да поспеху», – усміхалася Уршуля. Рэптылія нібы ўсё разумела і ківала галавой. Потым на некалькі дзён Гурлу знікла, не прыходзіла да Уршулі ў табар. І жанчына нарэшце змагла крыху адпачыць і папрацаваць над справаздачай. Яна выбрала лепшыя фота і відэа, падрабязна апісала сваю сустрэчу з планетай і знаёмства з расай разумных рэптылій. Заставалася даслаць матэрыял на зямлю. Таму Уршуля нарэшце вырашыла падступіцца да рамонту перадатчыка. Язэп паведаміў, што ў перадатчыку трэба замяніць некалькі засцерагальнікаў. Выкаціў падрабязную інструкцыю і нават сарыентаваў Уршулю, дзе на чаўнаку захоўваюцца новыя дэталі. Штучны голас папярэдзіў жанчыну, каб тая рабіла ўсё акуратна. «Трэба было акуратна садзіць чаўнок, а не кідаць нас аб зямлю»,
з'едліва адказала Уршуля. Язэп пагарліва прамаўчаў. Звонку летняя ноч звінела гоманам тысяч розных насякомых, калі рамонт нарэшце быў скончаны. Камп'ютар павіншаваў Уршуля з поспехам і пачаў падрыхтоўку танных да адпраўкі. Спатрэбіцца каля 20 гадзін, прагназаваў ён і пагрузіўся ў працу. Уранку Уршуля ўжо заканчвала сніданак, калі змоўклі птушкі. Да табара набліжалася Вурлуу. Жанчына закінула ў машыну сумку з неабходнай тэхнікай і паехала насустрач. Я ўжо распавядала табе пра перадатчык на чаўнаку, лапатала Уршуля, кіруючы ўседарожнік скрозь непралазны гушчар. Круг ур, адказала рэптылія нешта сваё. Уршуля працягвала. Учора я нарэшце яго парамантавала. У мяне атрымалася, і я ўжо пачала адпраўку файлаў. Дакладней кажучы, камп'ютар стварае сціснутую закадаваную версію. Тур, кемліва адказала Вурлуу. Потым, калі планета будзе знаходзіцца пад аптымальным кутом, перадатчык накіруе сігналь у бок зямлі. Уршуля ўздыхнула. Яшчэ колькі месяцаў спатрэбіцца, каб сігналь даляцеў. Пройдзе час, пакуль мае людзі раскадуюць яго і праглядзяць усю інфармацыю. Ох, затым вялізная бюрократычная частка, чалавецтва без гэтага не можа. Засмяялася Уршуля, рэптылія туравала ёй. Пройдзе яшчэ час, і сюды, да вас, да нас з табой прыляцяць іншыя людзі, такія ж, як я. Ведаеш, сярод нас ёсць мастакі, зусім як ты. Друкур-ун? Спытала нешта сваё Вурлуу. Сапраўды, адказвала Уршуля, быццам зразумеўшы пытанне. Яны малююць фарбамі і маслам і друкуюць карціны ў друкарнях. Разумееш, нашая цывілізацыя прывязе да вас тэхналогіі. Гэта будзе цудоўнае, немавернае сяброўства. Я ўпэўненая. Уршуля паглядзела рэптылію ў зялёныя вочы. Руф, адказала тая і быццам уздыхнула. Я шмат балбачу, я ведаю, пахадзілася жанчына. Я столькі часу жыла ў адзіноце, а металічны язэп нічога не адчувае і не разумее. А мне хочацца размаўляць з кімсьці жывым. І не мае значэння, што мы не разумеем адна адну. Машына выехала на адкрыты прастор. Рун, сказала рэптылія і паказала пальцам напрамак. О, мы яшчэ не былі за тымі ўзгоркамі. Паляцелі. Яны выехалі на алею высокіх разгатых дрэваў. Дарога доўга вілася вакол узгоркаў, якія раптам разышліся ў бакі і адкрылі далягляд на горад. Высокія будынкі канічнай формы, зробленыя быццам бы з гліны, групаваліся па 5 штук. Кубкі дамкоў канцэнтраваліся коламі вакол вялізнага цэнтральнага будынку. Вурлуу паказала на яго. Ла, бледна-сінія, амаль шэрыя вочы рэптыліі глядзелі на горад. Туды ехаць? Удакладніла Уршуля і паглядзела на сяброўку. Лускаватая мордачка павярнулася, шэрань у вачах на секунду разбавілася зялёным колерам. Вурлуу сцвярджальна кіўнула галавой. Ты хочаш пазнаёміць мяне са сваім народам, няўпэўнена прамовіла Уршуля. Ты хвалюешся? Таму ў цябе такія сумныя вочы? Труф, ціха адказала рэптылія. Всё будзе добра, падбадзёрыла жанчына сяброўка, хоць і сама адчувала хваляванне ў грудзях. Машына павольна рухалася па вузкіх вулачках горада. Рэптыліі, надта падобныя да Вурлуу, глядзелі на ўседарожнік і на яго кіроўцу з асцярогай у фіялетавых вачах. А калі машына набліжалася да іх, яны ўцякалі і хаваліся ў дамы. Што ж будзе, калі дзясяткі караўлёў апосцяцца на планету, падумала Уршуля, закусіўшы вусны. Зарана я пачала адпраўку справаздачы на станцыю. Яны спыніліся перад высокімі дзвярыма цэнтральнага будынку. Вочы Вурлуу дрыжалі, намагаючыся надаць сабе прыязны зялёны колер, але шэрань не сыходзіла з іх. Гэта падалося Уршулі дзіўным. Рэптылія ўздыхнула і, апусціўшы плечы, патупала ў будынак. Адзін раз яна абярнулася і паказала жанчыне вялікі палец уверх, нібы кажучы: «Усё будзе добра, хадзем за мной». Сэрца жанчыны сціскалася ад непрыемнага прадчування і страху, але ж калі стаіш перад нечым незнаёмым, заўсёды гэтак сабе і адчуваеш. Ці не? Цёмнае, прахалоднае і крыху сырое памяшканне сустрэла жанчыну паветрам, густа насычаным салодкім і з'едлівым пахам, падобным да ладану. У глыбіні вакол агню сядзелі некалькі рэптылій. Яны падняліся і павіталі госцю кароткім паклонам галавы. Усе разам селі на халодны камень. Вурлуу нешта распавядала сародзічам, якіх Уршуля прыняла за старэйшын абшчыны. Тыя паважна слухалі, устаўлялі пытанні і лыпалі жоўтымі вачыма. Па іх інтанацыях і словах Уршуля не магла здагадацца, пра што ідзе размова. А вось па вачах Вурлуу, якія палалі то блакітным, то зялёным, то чырвоным, асабліва калі яна глядзела на сяброўку, колерамі, жанчына разумела, што старэйшыя рэптыліі ставяцца супраць адносін паміж Вурлуу і чужаніцай. Тая быццам бараніла Уршулю, хацела данесці важнасць іх зносінаў. Але ж Уршулі ўсё гэта можа толькі падавацца.
Сапраўдная тэма размовы была зачынена для яе разумення. Хутка размова перайшла ў крык. Спрэчка доўжылася яшчэ некалькі хвілін, як раптам самы стары падняўся і кінуў невялічкі камень у бок Вурлуу. У вусцішы гулка трашчала палена. Памяранцавае полымя кідала водбліскі на злыя твары рэптылій. Вурлуу села побач з Уршуляй, хтосьці прынес кіпу дошак і вугалёк. Стары сеў насупраць госця і паглядзеў на яе жоўтымі вачыма. Ён пачаў нешта казаць, а Вурлуу замалёўвала пераклад на дошцы. Рэптыліі ўжо даўно сочаць за начным небам. Яны здагадваліся, што на іншых зорках існуе жыццё. Рэптыліі лічаць Уршулю часткай зоркі, якая ўпала аднойчы на іх планету. І вельмі радыя, што ім удалося адшукаць месца, куды яна, Уршуля, апусцілася. Рэптыліі прынялі гэта за бласлаўленне багоў, таму будуць прымаць госцю самым найлепшым чынам. Стары зрабіў жэст служкам, што стаялі ў баку, і тыя прынеслі на падносе гліняны кубачак і талерачку. Вурлуу успешна дамалёўвала апошні сказ старога. Рэптыліі прапанавалі Уршулі пакаштаваць мясцовых ласункаў, прыгатаваных спецыяльна для яе, і далучыцца да святкавання дню, калі ўпала зорка. Вурлуу прыбрала дошку, узяла з падноса кубачак і талерку і працягнула сяброўцы. Уршуля падзякавала. Яна прынюхалася да цёплай вадкасці на дне, якая пахла рэзка, але даволі прыемна, як настойка з пераспелай парэчкі або чырвонай рабіны. Уршуля зрабіла некалькі глыткоў, паморшчылася і заела кавалачкам ляпёхі, што па смаку нагадала кукурузную мамалыгу. Рэптыліі ўзнялі лапы дагары і хорам праспявалі: «Ррррнум!». Аднекуль з цемры памяшкання выйшла яшчэ 10 рэптылій. Яны пастроіліся ў два радкі за спінамі старэйшын і загулі. Верагодна, то былі рытуальныя спевы ў гонар зор і прыроды. Нехта падкінуў у агонь яшчэ палена, і полымя абдала Уршулю жарам. Яшчэ праз некалькі хвілін жанчына адчула, як сон пакрысе апускаецца на яе розум. Яна ўпотай пазяхнула і паспрабавала шырэй расплюшчыць вочы. Аднак манатонны гул рэптылій закалыхваў яе, і павекі з кожнай хвілінай рабіліся чажэйшымі. Як будзе непрыгожа заснуць на першай сустрэчы чалавецтва і расы рэптылій, думала Уршуля. Можа так стацца, што з усіх пошукавых чаўноў толькі я знайшла разумнае жыццё. Пра тое, што зараз адбываецца, будзе напісана ў падручніках. І што прачытаюць нашчадкі? Першаадкрывальніца заснула падчас рытуальных спеваў у гонар пачатку новага сяброўства. Жах нейкі. Уршуля усміхнулася сваім думкам, выпрастала плечы, пакруціла галавой. Падалося, нібы сон сышоў. Яна паглядзела старэйшынам у чырвоныя вочы. Чырвоны азначае, што яны радыя ёй. Яны прынялі яе, яны любяць яе. Яны... Вочы заплюшчыліся, і салодкая сунега зацягнула Уршулю ў мяккі утульны сон. Шыя моцна акалела, пякучы боль паколваў яе і збягаў па спіне да ног. Уршуля павольна прачыналася, прадзіраючыся скрозь заслону ліпкага сну. Яшчэ не адкрыўшы вачэй, жанчына зразумела, што яна ўсё яшчэ знаходзіцца ў доме рэптылій. Цяжкі водар мясцовага ладану выклікаў пачуццё моташнасці. Халодныя і занямеўшыя ногі быццам стаялі на падлозе. Уршуля падумала, што спаць стоячы яна яшчэ не навучылася, але пастава цела не падманвала яе. Рукі не адчуваліся ўвогуле. Уршуля ведала, што яны дзесьці над галавой, але так моцна зранцвелі, што былі халоднымі і чужымі. Цяжкія павекі, нібы хтосьці намазаў іх клеем, адмаўляліся падымацца, але жанчына пераадолела і гэтае. Вочы расплюшчыліся, і тое, што ўбачыла Уршуля, спужала яе, то нават засмылелі вантробы. Выцягнутае памяшканне з высокай скляпяністай столлю ярка асвятлялася паходнямі. У глыбіні бачыўся касцёр, побач з якім Уршуля сядзела разам з новымі сябрамі, пакуль не задрамала. Рэптыліі выстраіліся парамі ў 3 доўгія шэрагі. Яны глядзелі чырвонымі вачыма і пільна слухалі старога, які стаяў спінай да Уршулі і трымаў прамову. Жанчына намагалася адшукаць Вурлуу, але яе нідзе не было. А можа і была. Усе рэптыліі вельмі падобныя адна на адну. Уршуля хацела паварушыцца, але ў яе не атрымалася. Неслухмянае цела больш не належала ёй. І толькі галава крыху варочалася на балючай шыі. Яна зразумела, што будынак, куды яе правяла Вурлуу, не, куды яна прыехала сама, добраахвотна, з'яўляўся храмам. Рэптыліі, што гулі быццам знаходзячыся ў нейкім трансе, служылі тут манахамі, альбо жрацамі. А сама Уршуля была прывязаная да алтара, зробленага з рэшткаў чоўна. Але то быў не яе човен. Уршуля пазнала старую, папярэднюю мадэль касмічнага аднамеснага карабля, якімі карысталіся яшчэ да яе нараджэння. Прыблізна 50 гадоў таму стартавала першая даследчая місія,
якая лічылася безвыніковай. Менавіта тады запускалі чаўны прымітыўнага тыпу, як той, што трымае зараз Уршулю. Атрымліваецца, Уршуля не першая. Сюды ўжо прылятаў нейкі даследчык, ад якога застаўся толькі разбураны човен і рэлігійны культ. Здаецца, Вурлу малявала нешта такое, калі тлумачыла словы старога, але Уршуля іх недакладна зразумела. Рэптыліі сочаць за зорным небам, за падаючымі зорамі. Для іх Уршуля – частка зоркі, благаслаўленне багоў. Яна не першая і не апошняя. Хутка Язэп адправіць сігналь, і людзі зямлі прыляцяць сюды на сваю пагібель. У дальнім канцы памяшкання пачуўся грукат. Рэптыліі ўсхваляваліся і расступіліся ў бакі, тварыўшы жывы калідор. Дзве рэптыліі цягнулі на вяроўках кабіну Уршулінага чоўна, і астатнія, споўненыя глыбокай пашаны, ціха загулі. Рэптыліі дацягнулі човен да алтара, і Уршуля пазнала сярод іх сваю сяброўку. У яе адной вочы цьмянелі, пераліваліся шэрым і чорным колерамі. Яна адна стаяла, апусціўшы галаву, калі іншыя, утаропіўшы ва Уршулю чырвоныя вочы, экзальтавана гулі. «Нічога», – шаптала жанчына сухімі вуснамі, глядзячы на Вурлу. «Не саромейся, даражэнькая. Гэта твой народ, твоя культура. Чалавецтва прайшло праз гэта. У вас усё яшчэ наперадзе». «Будзь мужнай!» – выкрыкнула Уршуля. Вурлу падняла вочы на сяброўку. «Будзь мужнай!» – паўтарала жанчына, але больш звярталася ўжо да сябе. Стары скончыў прамову, наблізіўся да Уршулі і паклаў халодную лапу ёй на галаву. «Ру-нум!» – крыкнуў ён. Натоўп рэптылій падхапіў і разнёс кліч па зале. «Ру-нум!» Стары ўзмахнуў лапамі, спачатку адной, затым другой, дакранаючыся да жывата сваёй ахвяры. Уршуля не зразумела, што адбылося, пакуль не ўбачыла, як стары аблізвае з кіпцюроў чырвоную кроў. Яе кроў. Стары адышоў бок і зрабіў жэст лапай. Рэптыліі падбягалі падвое, дакраналіся да цела Уршулі, аддзіралі ласкуты плоці з прагнасцю, з'ядалі яе і гулі свой крыважэрны гімн. Натоўп абкружаў жанчыну, і толькі адна з іх, Вурлу, падавалася спінай да выхаду. Вызваліўшыся ад сародзічаў, яна кінула на сяброўку апошні позірк шэрых зеленню вачэй і збегла прэч. «Будзь мужнай!» – прашаптала Уршуля ёй наўздагон. Жанчына апусціла вочы і ўбачыла свой распораты жывот. Разадраныя вантробы віселі звонку, а па нагах лілася кроў. Але Уршуля нічога не адчувала. «Якія яны добрыя!» – прамільгнула думка. Паклапаціліся пра тое, каб не было болю. Галава пачынала кружыцца. Перад вачыма танчылі чорныя кропачкі, а думкі разбягаліся, і нават страху ўжо не было. Уршуля страпянулася, успомніўшы пра адпраўку сігналя на зямлю. Яна падумала, што, можа, пакуль рэптыліі цягнулі човен сюды, зламалі што-небудзь у ім. Жанчына сабралася з апошнімі сіламі і паглядзела на невялічкі свой карабель, які быў для яе домам апошні год. Скрозь разяўленыя дзверы мякка свяціў экран камп'ютара. Штучны голас Язэпа нешта дакладваў. «Хай бы ён сказаў, што адпраўка немагчыма», – малілася Уршуля. Вочы яе ўжо закрыліся. Па-над гоманам рэптылій пранеслася. «Разлічыў аптымальны час перадачы сігналя. Файлы будуць адпраўлены праз 5, 4, 3, 2. Перадача скончана паспяхова».